Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць сітуацыю ў Беларусі і ў свеце з цыклу праграм сумесных Еўрарадыё і Е-прамовы. Менавіта рэакцыю ўладаў на першую хвалю каранавіруса аналітыкі лічаць тым момантам, калі гэтая ўлада страціла давер народа. А потым была прэзідэнцкая кампанія, былі першыя затрыманні па палітычных матывах, з'яўленне на палітычнай сцэне трох грацый, жорсткія разгоны і гэтак далей, і гэтак далей. Ці можна сёння казаць, што дзейная ўлада цалкам страціла давер у беларусаў? Што азначае гэтая страта даверу? Пра ўсё гэта мы сёння і пагаворым з маім суразмоўцам. З'яўляецца сябра асноўнага складу каардынацыйнай рады, палітык, эксперт, паліткансультант Валерый Мацкевич. Добрый дзень, спадар Валеры. Прывітанне, Зміцер. Спадар Валеры, давайте пачнем, можа быць, сапраўды з такога, спробы прааналізаваць вось усё тое, што мы бачым у Беларусі і на вуліцах Беларусі, у дамах, у дварах, што адбываецца цягам апошніх 100 дзён. Што да гэтага прывяло? Што стала прычынай вось такой актыўнасці? Да, Зміцер, дзякую вам за пытанне, але найперш хацеў бы пачаць з добрай навіны, наколькі я ведаю, у Новай Баравой ўсё ж такі вярнулі электрычнасць і воду, і будзем лічыць, што гэта невялічка, але перамога ўсяго беларускага грамадства. Ведаеце, вось перад тым, як адказаць на вашае пытанне з пункту гледжання палітычнага, культурнага, сацыяльнага, калі ішоў да вас, узгадаў пра адну лічбу. 15 мільёнаў даляраў. 15 мільёнаў даляраў – гэта кошт беларускіх прэзідэнцкіх выбараў. Я ўзгадваю, што аргументамі на тое, чаму улады, чаму рэжым не можа правесці новыя дэмакратычныя выбары прэзідэнцкія, таму што адкуль узяць гэтыя 15 мільёнаў даляраў з бюджэту. Але сёння мы ведаем, што гэтыя ж 15 мільёнаў даляраў – гэта заробкі 1500 амапаўцаў за 2 месяцы. То бок, вот такая дзіўная сітуацыя, што 15 мільёнаў даляраў у дзяржавы няма на новыя прэзідэнцкія выбары, але ёсць на заробкі амапаўцам за 2 месяцы. І вельмі цікавая рэч, што апошні выраз Александра Лукашенка у звязку з гэтымі выбарамі, калі памятаем, ён сказаў пра тое, што Пуцін яму параіў не праводзіць гэтыя новыя выбары. Вот дзіўна, што Владзімір Пуцін, Крэмль, прапанаваў Лукашэнку альтэрнатыўны сцэнар сыходу, такі мяккі. Яны падключылі яго, як мы кажам, да такога апарату штучнага дыхання палітычнага праз гэтыя абяцанні 1,5 мільярдаў даляраў за той выраз, які ён сказаў расійскім журналістам пра тое, што я, напэўна, засядзеўся. І вось тут Лукашенко падагравае антипутінскія настроі ў Беларусі, калі кажа, што, аказваецца, гэта той яму параіў не праводзіць выбары. А цяпер, калі вернемся да вашага пытання. Сапраўды, вы слушна заўважылі, што з чым мы падышлі да вось гэтай першай хвалі ковіду ў красавіку месяцу. Гэта быў такі, ведаеце, час псіхалагічнай, нейкай такой культурнай і палітычнай стагнацыі, калі не дэпрэсіі. Давайте ўзгадаем, калі сярэдні беларус прыязджаў куды-небудзь адпачываць, яму адразу распавядалі: вы з Беларусі? Гэта, значыцца, давайте мы распавядзем вам показку. Там едзе ў лодцы Лукашенко, Пуцін, і гэтак далей. І беларусы вось з гэтымі асацыяцыямі кожнаму з нас было вельмі няёмка. І вось, ведаеце, накапілася гэта нейкі стан такіх няёмкасцей, што, гэта ж насамрэч не мы, мы не такія, гэта не пра нас. І вось, калі адбылася гэта першая хваля ковіду, вось менавіта тады беларусы, яны, можна так сказаць, перамаглі той навязаны сіндром нейкай нямогласці набыты, які нам навязвалі гэтыя больш за чвэрць стагоддзя. Якім чынам гэта адбылося? Аказваецца,
калі паўстала пытанне жыцця і смерці, у першую чаргу гэты выклік быў датычны і пажылых людзей, пенсіянераў, якіх, я нагадаю, у Беларусі 25%. Гэта ад колькасці выбарцаў больш за 30%. Гэта той ядравы электарат, які заўсёды быў лаяльны да Лукашэнкі. І вось менавіта ў гэты момант у першую чаргу пенсіянеры і ўсё грамадства сутыкнуліся з тым выклікам, што аказваецца, тая умоўна-сацыяльная дзяржава зусім не гатовая вырашаць пытанне жыцця і смерці. Мы сутыкнуліся з тым, што статыстыка была заніжана ў дзесяткі разоў, рэжым проста не прызнаваў існаванне праблемы, людзі хварэлі, людзі паміралі, кожная сям'я сутыкнулася з гэтай хібай ці ў кагосьці на працы, ці ў сям'і, ці ў знаёмыя. І людзі зразумелі, што калі не аб'яднацца, калі не змагацца за жыццё, то гэтае жыццё проста можна страціць. І вось тут вельмі дзіўны момант, першы такі, я думаю, што гэта першы ключавы момант, калі дзяржава, як рэжым Лукашэнкі згубіў канчаткова давер насельніцтва, у тым ліку Лукашенко згубіў свой ядравы электарат. І другі ключавы момант, гэта той момант, што грамадства зразумела, людзі зразумелі, што яны здольныя аб'ядноўваючыся перамагчы праблему. То есть мы узгадваем, што тады, памятаеце, за колькі дзён было сабрана больш за 1 000 000 еўра менавіта ўнутры Беларусі. Тады былі створаны першыя фонды ўзаемадапамогі, тады ўжо бізнес прывозіў лекі і прадуктовыя пасылкі да пенсіянераў. Вось тады, я думаю, што адбыўся нейкі псіхалагічны момант, калі беларусы зразумелі, што аказваецца, мы здольныя, аказваецца, мы не такія нямоглыя. І сышла кудысьці гэтая дэпрэсія, сышла гэта нейкая, ведаеце, гэтая тролінг адзін аднаго. Давайте узгадаем, мы ў перыяд з 15 до 20 года прыйшлі да таго, што стала такім трендам троліць апазіцыю, ужо нейкім чынам пачаліся, ведаеце, такія зняважлівыя рэплікі, а што вось могуць, а вось можа нічога не зменіцца, а вось давайте просто займацца там бізнесам, навукай ці чымсьці яшчэ, бо палітыка гэта такая тэма, мы ўжо там 20 гадоў гэтым займаемся. Вось. І тут, ведаеце, як засвяціла сонейка ў нашым акенцы, мы зразумелі, што ў нас ёсць патрэба звацца людзьмі, мы зразумелі, што ў нас з'явіўся шанец да таго, каб вярнуць самапавагу. Чаму зараз называецца ў Беларусі рэвалюцыя годнасці? Мы вельмі часта гэта чуем. Пра тое, што беларусаў саспела гэтая неабходная некая патрэба ўнутраная адчуць сябе людзьмі. Адчуць сябе людзьмі, якія здольныя паважаць найперш саміх сябе, сваіх суседзяў, сваіх суграмадзянаў. І таксама з'явілася гэта неабходнасць і патрэба адчуць, што нас паважаюць суседзі. Таму што я вось узгадваю колькі год таму, калі мы былі там у Польшы, ведаеце, у Чэхіі, заўсёды і палітолагі, і эксперты, і палітыкі казалі, глядзіце, слухайце, мы у свой час заплацілі кроўю за сваю свабоду. Мы ў свой час, ведаеце, нешта на алтар паклалі, мы змагаліся сапраўды. А вось ваша гісторыя, яна такая, ведаеце, неяк такая неўражвая. І яшчэ калі, узгадваючы пэўныя мерапрыемствы, чулі ад палітолагаў, што беларусы гэта як недафармаваная палітычным сэнсе нацыя. І ведаеце, сёння гэтыя ж людзі, яны кажуць адваротнае. Яны кажуць, мы канстатуем факт, што беларусы гэта сфармаваная палітычная нацыя. Я лічу, што гэта такі, можа, ведаеце, філасофскі, але вельмі канкрэтны факт, канкрэтны пасыл, то што на сённяшні момант, што мы маем? Беларус годна кажа ва ўсім свеце, што ён беларус. Беларус заваяваў, калі можна так казаць, павагу ўсяго света. Беларусь сёння асацыюецца не з рэжымам Лукашэнкі, а са смелым, годным беларусам, які гатовы, скажам, на вельмі такія цудоўныя, крэатыўныя, моцныя, смелыя ўчынкі дзеля свабоды і незалежнасці.
Спадар Валер, ну вот глядзіце, я просто, можа быць, дам аргументы, якія мы пачуем, вот паслухаўшы вас ад іншых людзей. Вы зараз расказвалі пра тое, як беларусы падчас першай хвалі пандэміі каранавіруса пачалі адзін аднаму дапамагаць, збіралі грошы, як яны вот так вот разам агулам талакой, як кажуць па-беларуску, узяліся вырашаць этую праблему. Ну і далей ўсё. Але ці не падаецца гэта вам, што гэта вот усё было, ну, як такія вельмі яскравая прыкмета фармавання нарэшце сапраўднай грамадзянскай супольнасці ў Беларусі. Але давер да ўладаў, ну да, ён, конечно, можа быць і быў падарваны, але ці можам мы гаварыць, што цалкам усе беларусы, ўсё насельніцтва з-за таго, як сябе паводзілі беларускія ўлады падчас той же першай хвалі, потым падчас выбарчай кампаніі, давер быў страчаны. Пэўная частка, конечно, давер быў страчаны, ці можам мы казаць пра ўсіх? Ну, ведаеце, давайте, каб не быць просто ангажаванымі і падводзіць слухачоў да пэўнага меркавання, просто пералічым пэўную фактуру. Вось гэтыя 100 дзён, гэта была цудоўная лакмусовая паперка, дзе кожны з бакоў мог максімальна праявіць сябе. Да? То бок, як сёння кажуць, белае стала белым, чорнае чорным. І ўжо вось гэтыя адценні, ведаеце, яны ўжо згубілі нейкі сэнс. То бок адбылася палярызацыя такая, ведаеце. Што я маю на ўвазе? Ну, глядзіце, мы уваходзілі ў гэтую кампанію з наратывам, што нам, і я бачу расійскае тэлебачанне ў дыскусіях пра Беларусь, сказалі, ну, глядзіце вось тут. Вы хочаце там грамадзянскай вайны, вось ёсць нейкая частка насельніцтва, якая падтрымлівае Лукашенка. Ну, вось вы кажаце пра 3%, но сапраўды там можа там 33, а можа там 53. І ведаеце, давайте першы чыннік. У Белай Русі склад натуральны 200 000 чалавек. У БРСМ 500 000. Гэта толькі дзве арганізацыі 700 000 чалавек. Калі спатрэбілася, і натуральна ўсе разумеюць, што Лукашэнкі быў... Афіцыйныя прафсаюзы можна дадаць, там, па-моему, мільёнаў 5. Да, гэта па Украіны. І вось глядзіце, у Лукашэнкі натуральна ўсе разумеюць, хочуць правесці мега-мітынг у сваю падтрымку. Ну, натуральным чынам, калі ласка, збірайце там 1 000 000 у Менску, і тады ультыматум Ціхановскай і 200 000 беларусаў, ну, зразумела, вось, калі ласка, пакажыце. І ўсе разумеюць, што матыў быў паказаць падтрымку Лукашэнкі. Мега-мітынг, мы ўсе ведаем, чым гэта ўся ідэя скончылася. Так, гэта першы вельмі яскравы чыннік. Таксама пра тое, што я казаў, новыя выбары. Аргументацыя была якая? Няма грошаў у бюджэце. Сёння Мінфін кажа, што у нас дэфіцыт бюджэту, які ідзе там да 5 мільярдаў рублёў на гэты год, два чыннікі. Гэта недабраныя падаткі і гэта нейкія там фармулёўка такая дзіўная, звышнатуральныя незапланаваныя расходы. Ну, мы з вами цяпер ведаем, што тыя 15 мільёнаў, якія мусілі ісці на новыя дэмакратычныя выбары, яны пайшлі на заробкі АМАПу. То бок, ёсць нейкая прямая натуральная логіка, якая кажа пра тое, што няма не тое, што гэтых 80%, няма ніякай часткі насельніцтва, якая гатова выйсці ў нейкім вымяральным сэнсе на вуліцы, каб выказаць сваю падтрымку рэжыму. Мы бачым адны і тых жа твары, вы бачылі гэтыя, тая самая Юлія, якая яна і вядоўца, значыцца, і яна і маці шматдзетная, яна там, значыцца, і эксперт, і ў іншых 10 іпастасях. Гэта вызывае, зразумела, натуральную усмешку ў грамадстве, недавер. Плюс, як я ўжо казаў, пенсіянеры. Вельмі важны момант. 30% выбаршчыкаў. І тое, што я не чуў, але хачу адзначыць. Давайте узгадаем статыстыку па Беларусі. Мы увайшлі ў перыяд яшчэ да ковіднай кампаніі, так бы мовіць, да прэзідэнцкай кампаніі, з тым, што Беларусь была проста чэмпіёнам у свеце па ўсім антырэйтынгам, у тым ліку па колькасці суіцыдаў сярод людзей сталага веку.
То бок вось мы маем наши чыстыя вуліцы, і па гэтым чыстым вуліцам ходзяць пенсіянеры, кожны чацвёрты з якіх у сваіх думках думае пра тым, каб скончыць жыццё самагубствам. І адзін з фактараў, які я лічу вельмі важным тут адзначыць, гэта тое, што у нас сталыя людзі, яны да іх не ставіліся з павагай маладыя людзі. Чаму мы бачым гэты феномен аб'яднання маршаў пенсіянераў і студэнтаў? У пенсіянераў, як мне сказаў адзін з удзельнікаў маршу, з'явіўся нейкі шанец, такі, ведаеце, пакаяння перад маладым пакаленнем. Яны нібыта зразумелі, што ў 94-м годзе іх, так сказаць, пакаленне пенсіянераў, якое было да іх, яны памянялі не проста сваю свабоду на пачку гречкі. Яны аддалі свабоду наступных за імі пакаленнямі. Таму што тады яны проста не ведалі, што гэтай свабодай рабіць. Сённяшняя моладзь, сённяшнія пенсіянеры ўжо ведаюць, што з ёй рабіць. І кошт свабоды, ён зусім іншага гатунку. Таму вось гэты момант аб'яднання, калі пенсіянеры ідуць маршам каля ВНУ і, значыцца, мы чуем студэнты наша гордасць, студэнты наша гордасць, і студэнты, значыцца, машаць ручкамі. Гэта ёсць такі, ведаеце, пазітыўны аб'яднаўчы момант пакаленняў. Гэта вельмі важны момант у яднанні нацыі, у фармаванні, як вы сказалі, грамадзянскай супольнасці іншага гатунку і іншага ўзроўню. Таму у нас вельмі багата чыннікаў. Давайте яшчэ раз пералічым. Гэта адмена мегамітынгу. Гэта тое, што насамрэч Белая Русь, БРСМ, зараз відавочна, што гэта фэйкавыя арганізацыі, там няма людзей, якія гатовы выходзіць і падтрымліваць гэты рэжым. Мы таксама бачым, што тыя самыя прафсаюзы, да, зараз сотнямі і тысячамі людзі выходзяць з праўладных прафсаюзаў, фармуючы незалежныя прафсаюзы. Якраз ёсць пэўныя групы у каардынацыйнай радзе, якія займаюцца і проста не спраўляюцца, моўна кажучы, з каардынацыяй, таму што вельмі вялікая хваля людзей, якія выходзяць з праўладных прафсаюзаў і ствараюць ці свае суполкі незалежных прафсаюзаў, ці ўваходзяць уже існуючыя незалежніцкія прафсаюзы. Ну і таксама вы ведаеце пра дваравую актыўнасць, пра гэта ўжо шмат гаварылі і кажуць, таму што яно таго каштуе. Это вельмі важна, самаарганізацыя людзей на месцах у дварах. Ну вось мы зараз бачым, што рэжым прабіў, як кажуць, чарговае дно. Там уже, напэўна, няма гэтага дна, там уже нейкая бездна, калі мы бачым, што вось у Новай Баравой яны імкнуліся проста уже там адключаць ваду, там электрычнасць, ну это просто ўжо больш умоўна у двух косцях крэатыўней, чым фашысты ў 33-м годзе рабілі у Германії. Спадар Валер, вот калі мы кажам ўсё ж таки пра тое, што улада страціла давер беларусаў, што беларусы прынялі рашэнне, што ну калі мы гэтаму, ну скажем, менеджеру, які скіруе краінай, больш не давяраем і хочам яго звольніць, прынялі такое рашэнне, і потым, выходзячы на вуліцах, яны пацвердзілі свой намер, што мы хочам вот звольніць гэтага нанятага намі менеджера кіраваць краінай, бо ён страціў давер. І как-то вот 100 дзён, пра якія мы кажам, людзі выходзяць, а менеджер не сыходзіць. Вот. І мы задалі зараз у анонсе да нашай праграмы пытанне, ці атрымаецца ў беларусаў ўсё ж такі звольніць Лукашенко. Андрей Бан піша: мне падаецца, што гістарычны момант ўжо страчаны, трэба было дзейнічаць, пакуль ён быў у замешальніцтве. Праўда, наш каментатар не ўдакладняе, як трэба было б дзейнічаць, вот, як не страціць, не згубіць гэты гістарычны момант. На ваш погляд, мы страцілі гэты гістарычны момант ці не? Калі глядзець на беларускую сітуацыю цалкам, цэласна, і вельмі складана, конечно, заставацца неэмацыйна, ведаеце, неэмацыйна уключаным, таму што сёння мы знаходзімся тут у Беларусі, у Менску, мы адчуваем і мы ўдзельнічаем ва ўсіх тых працэсах, якія адбываюцца тут. І гэта ў першую чаргу звязана, канешне, з
апошняй сітуацыі з Раманам Бандарэнка. І я разумею людзей, кожнага з людзей, якія, разважаючы на гэтую тэму, кажуць, што а можа трэба было у першыя дні штосьці зрабіць такое. А ці працуюць мірныя пратэсты, хоць і ўсе падручнікі кажуць, што працуюць. Сапраўды, у нас такі стан, ведаеце, праз 100 дзён, як стан перазагрузкі. Зараз вельмі актыўна усе абмяркоўваюць, а што рабіць, што можам змяніць, а ці спрацаваў гэты мірны пратэст, а што можна працягнуць рабіць. Я хочу сказаць, што я лічу, што я маю на ўвазе ўсё беларускае грамадства, не памылілася тое, што выбрала мірны пратэст. Тое, што не было ніякага гвалту з боку дэманстрантаў, грамадства. Таму што трэба зразумець, гэта складана зразумець, псіхалагічна складана зразумець, а мы мусім зразумець, што дзяржава, тое, што сёння называем мы дзяржавай, рэжым Лукашенка, ён мроіў пра тое, каб мірны пратэст ператварыўся ў гвалтоўны. Чаму? Ён заўсёды гэты час шукаў гэты казус белі, гэтую нагоду распачаць грамадзянскую вайну. І глядзіце, за 100 дзён яму так і не ўдалося пераканаць ні Захад, ні Ўсход, ні Беларусь тое, што ў Беларусі грамадзянская вайна. Ён мроіў, ён імкнуўся распачаць забойствы больш жорсткія, больш натуральныя. Нам складана гэта ўявіць, але сапраўды так. Я ўпэўнены, што калі б там, умоўна кажучы, 200 000 чалавек пайшло там браць Акрэсціна, ці СІЗА КДБ, ці штосьці яшчэ, было забагата ахвяр, не факт і не гарантыя, што у якасным вымярэнні мы атрымалі штосьці іншае, але што было б дакладна, мы хутчэй прыйшлі да ваеннай дыктатуры, і ў рэжыма былі аргументы, што ў Беларусі дзейнічаюць нейкія там тэрарысты. Сёння усім смешна, калі яны кажуць пра тэрарыстаў, там пра, яшчэ нейкія там Ніка і Майка, але тады было б не смешна. І ведаеце, я яшчэ раз скажу, я з павагай і разуменнем адношуся да такіх каментароў, таму што хутчэй за ўсё людзьмі рухае пэўная, можа, боль ці незадавальненне, але таксама скажу, што большасць такіх каментароў прыходзіць ад замежжа, сапраўды людзей, якія, можа, там па сваёй волі ці не па сваёй эмігравалі, і вось гэтае адчуванне, што хочацца нейкім чынам паўплываць, вось гэтыя каментары ці парады, такія радыкальныя, яны сапраўды прыходзяць часам не з Беларусі і не ад людзей, якія, напрыклад, былі на плошчы пераменаў вось у нядзелю, ведаеце, якія былі кожную нядзелю на гэтых мірных акцыях, таму што людзі, якія робяць максімум ад сябе залежнае, яны заўсёды стрыманыя ў сваіх каментарах. Таму што кожны разумее, што выходзіць на пратэст у нядзелю, гэта таксама такі пэўны подвиг душы, таму што кожны чалавек, які выходзіць і выходзіў у кожную нядзелю, разумеў, што ён можа там не павярнуцца да хаты, ён не проста можа сесть на суткі, а атрымаць крымінальную справу, ён можа проста прыехаць не цэлым дамоў ці там у лякарню. Таму я першае, што хочу зазначыць, мы выбралі правільную тактыку. І я лічу, што ў нас ёсць вымяральныя пераможныя чыннікі за гэтыя 100 дзён. Так сапраўды, можа, калі б мы жылі не ў Беларусі, то даўно дыктатар капітуляваў. Але што я магу сказаць, што сёння для таго, каб трымацца пасінеўшымі крававымі пальцамі за гэты трон, яму ўсё больш і больш трэба ісці на нейкія больш жорсткія, неадэкватныя меры, якія вызываюць ужо адэкватную рэакцыю і ўнутры Беларусі, і па-за межамі. Што я маю на ўвазе? Давайте паглядзім гэтую разрэзу ў адносінах Беларусі і Расіі. Зараз магу сказаць тое, што Расія ўсё больш неёмка падтрымліваць рэжым Лукашэнкі. Што я маю на ўвазе? Мы памятаем пра тое, што Крэмль павіншаваў, Лукашэнку з элегантнай перамогай, а пасля яны ўзялі пэўную паўзу. І вось у расійскіх СМІ пачалася дыскусія, а сапраўды, а ці варта вось такая жорсткасць, а ці не варта. І нават расійская прапаганда пачала запрашаць у тым ліку і чальцоў Коордынацыйнай рады для такой, ведаеце, аб'ектыўнай дыскусіі. Чаму яны пачалі гэта рабіць? Таму што ў расійскім грамадстве пачаліся пэўныя сігналы, што ўжо само расійскае грамадства не вельмі
ведаеце, падтрымлівае тое, што Пуцін так пазітыўна кажа пра сітуацыю ў Беларусі з пункту гледжання падтрымкі рэжыму. І шэраг экспертаў і нават такіх, ведаеце, рупараў Крэмля пачалі казаць: слухайце, а вось мы падтрымліваем Лукашэнку і думаем, што калі мы не будзем яго падтрымліваць, мы згубім Беларусь. А не патрапілі ці мы ў пастку, што падтрымліваючы Лукашэнку, якраз такі мы і згубім беларускае грамадства як грамадства, якое, скажем, не толькі прарасейскае, але настроена на нейкія добрасаседскія адносіны. Таму што глядзіце, што зараз адбываецца. Усе прарасейскія, ну калі так можна іх назваць, лідары ці дзеячы, яны сёння знаходзяцца на кансультацыях у Маскве. Калі мы паглядзім Facebook, калі мы паглядзім, вось, калі у вас ёсць такія са знаёмых, яны зараз посцяць нейкія, значыцца, удзелы ў нейкіх там канферэнцыях паміж Варонежам, Тулай і Масквы, дзе яны абмяркоўваюць, значыцца, нейкія там узаемаадносіны Расіі і Беларусі і гэтак далей. Што неабходна было Крамлю? Выйграць час. Выйграць час, падтрымаць Лукашэнку, не даць, як яны кажуць, вуліцы змяніць сітуацыю ў Беларусі, а змяніць яе умоўна нейкім там, значыцца, квазідыялогам пра змены ў Канстытуцыі і так далей. Што яны атрымалі? Яны атрымалі тое, што беларускае грамадства адназначна дало зразумець, што змена павесткі палітычнай не спрацуе. А тое, што Крэмль падтрымлівае Лукашэнку, адварочвае па статыстычных дадзеных Беларусь і настрой беларусаў ад усхода на захад. І вось зараз Крэмль зноўку, не гледзячы на заяву МІДа, мы бачым нейкія такія супрацьлеглыя заявы, да, то МІД кажа, што мы вельмі рады, што вуліца, значыцца, вулічныя пратэсты, яны нібыта, значыцца, не такія актыўныя, і тут же там, значыцца, прэс-сакратар кажа, што ну, мы асуджаем гэты гвалт. Таму сёння мы бачым, што з Расіяй усё складаней і складаней, даражэй і даражэй будзе падтрымліваць рэжым. Я не думаю, што Расія настроена на тое, каб на заходніх межах была ваенная дыктатура, якая цалкам сілкуецца з расійскага бюджэту. Ну і таксама мы бачым, што ў гэтым разам даклад ОБСЕ, можа для неэкспертаў гэта, ведаеце, не вельмі такі аргумент, але сапраўды даклад ОБСЕ гэтым разам адназначны, катэгарычны ў параўнанні з 6 і 10 годам. І вынікам гэтага дакладу у тым ліку будуць больш жорсткія, больш дакладныя крокі. Мы ведаем ужо намер пра тое, каб санкцыі ўвесці не проста нейкія такія, ведаеце, агульныя, якія не кранаюць насамрэч рэжым. Гэта таксама і паляванне на так званыя гаманцы ці кашелькі рэжыму, а гэта вельмі адчувальна для афіцыйнага Менску. Вось, мы бачым гэтыя сігналы. І я ўпэўнены, што ўсё ж такі ўнутры Беларусі з улікам таго, што інфраструктура пратэсту, яна ўжо, так сказаць, сфармаваная, то вось гэтая форма, яна проста можа трансфармавацца ў нейкую іншую форму мірнага пратэсту. Эканамічны, міжнародны, сацыяльны. Так? Вось гэтыя чыннікі зараз, я думаю, войдуць на передавую. Гэта будзе як рэвалюцыя 2.0, калі хочаце. Пасля перезагрузки. Ну и давайте, может быть, на заканчэнне подвядзем такі вынік. Глядзіце, с аднаго боку мы бачым, что ну, зима наближается, люди выходят, конечно, але пэўная пагроза быць не толькі збітым, затрыманым, асуджаным на суткі, але нават і забітым, яна таксама спрацоўвае. Улады і так званыя сілавікі жорстка ўзяліся за всю грамадзянскую супольнасць. Дваравыя канцэрты разганяюцца, цэлыя мікрараёны трапляюць пад рэпрэсіі, калі сітуацыя, якую вы ўзгадалі ў Новай Баравой, з вадой, з ацяпленнем, узяла нечакана у той момант, калі цэлы мікрараён заняў такую грамадзянскую пазіцыю, былі адключаныя. Зараз палюецца на сімволіку.
скамейкі, расфармаваныя ў бел-чырвона-белыя колеры, зразаюцца, дрэвы зразаюцца, дзе вывешваюцца бел-чырвона-белыя сцягі. Тым, хто быў затрыманы і за тое, што размаўляе на мове, знакі на спіне, як у часы вайны малююць, как па знаку, што яго трэба жорстка збіць. Такімі метадамі атрымаецца ва ўлады збіць пратэсныя настроі, разбурыць, ну, можа быць, сфармаванае, недафармаванае, але вот гэтыя парасткі грамадзянскай супольнасці. Вярнуць усё назад, ці ўсё ж такі атрымаецца выстаяць і давесці справу звальнення до конца? Зміцер, вы правильно сказали, подобрали слово «настрой». Настрой немагчыма збіць дубінкай. Настрой – гэта момант такі, ведаеце, духоўны і метафізычны. На яго немагчыма ўплываць фізычнымі чыннікамі. Улада, рэжым, сапраўды, яна гуляе, як кажуць у шахматах, аднымі хадамі, у іх іншых няма. Адна зброя – гэта гвалт. Але мы патрапілі ў такі гістарычны момант, калі гвалт працуе супраць рэжыму. Чым больш б'юць беларусам, чым больш гвалту, тым больш беларусы перакананыя, што няма дарогі назад. Я ўпэўнены, што ніхто ўжо не зможа загнаць беларусаў пад гэтую лаву ці ў тую рэальнасць да 9 жніўня, пра якую яны ўсё мроюць і кажуць па дзяржаўных тэлеканалах: давайце жыць як да 9 жніўня. Беларусы, ведаеце, пакаштавалі вось рэальнасць новага гатунку. Беларусы ўжо пачалі сябе паважаць, кожны індывідуальна, і паважаць суседа і грамадства ў цэлым. Беларусы змяніліся якасна. А паколькі беларусы змяніліся якасна, іх немагчыма вярнуць у тую рэальнасць, якую мы жылі да 9 жніўня. Таму я перакананы, што крэатыўныя, смелыя, цікавыя беларусы, яны знойдуць форму для таго склада свайго сэрца, сваёй душы, які сёння пануе ў беларускім грамадстве. Гэта можа быць новая нейкая стая, як той кажа, чорных лебядзей, таго, што мы сёння можам яшчэ сабе не ўяўляць, але упэўнены, што сапраўды рэжым будзе закручваць гэтыя ржавыя гайкі зіму, але мы атрымаем новыя нейкія формы крэатыўныя мірнага пратэсту, нейкай сацыяльнай і грамадскай актыўнасці. І я думаю, што з вясновымі парасткамі мы атрымаем нейкую новую рэальнасць, у якой будзе жыць наша краіна. І ўсё ж такі, ваш прагноз, колькі часу вы даеце? Ну, ведаеце, зараз гэта модна, вось гадаць гэты час, колькі, калі Я зімой, да вас не як да вангі, як да аналітыка звяртаюся. Ведаеце, я ўзгадваю, што кожныя выбары, вось з 1-го года, 6-го, 10-го было гэтае пытанне. 15-го таксама. Сапраўды, я сказаў так, што па ўсім чыннікам, па ўсім такім, ведаеце, чекпоінтам мы рухаемся да таго, што ў Беларусі вельмі хутка адбудуцца якасныя змены палітычнага працэсу. Таму што сёння мы канстатуем, што рэжым не зацікаўлены і не здольны вывесці Беларусь з гэтага глыбокага палітычнага крызісу. Але гэты выхад, ён натуральны. Таму якім чынам мы прыйдзем, я перакананы, што беларускае грамадства, падняўшы вось гэтую планку якасці да палітычнага працэсу, падняўшы планку якасці да палітыкаў, якія прэтэндуюць на тое, каб кіраваць дзяржавай, я перакананы, што беларусы ўжо якасна саспелі і функцыянальна здольныя перамагчы і дабіцца таго, каб у Беларусі была легітымная ўлада, легітымны прэзідэнт. Я перакананы, што мы прыйдзем да гэтага легальнымі, законнымі, мірнымі спосабамі. Ну, ось бачыце, але часовы перыяд так і не назваў. Дзякуй вялікі. Валерый Мацкевіч, Зміцер Лукашук, размовы з цыклу сумеснага праекту Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.